Еврорадио.FM. Окей. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакте. 17 красавіка напярэдадні выступу Александра Лукашэнкі з пасланнем да народа і парламента Анатоль Лябедька апублікаваў відэа-зварот да кіраўніка Беларусі. Палітык заклікаў Лукашэнку прыйсці ў студыю любога незалежнага СМІ і адказаць на 25 самых вострых і самых надзённых пытанняў. Такім чынам, палітык, я маю на увазе зараз Анатолия Лябедьку, запусціў такі флешмоб пад хэштэгам «Дзе адказ?». Прайшоў фактычна месяц. Вот сёння 15, і вот мы спытаемся у Анатолия Лябедькі, хэштег таки запустим. Где вынік? Добрый день, спадар Анатоль. Добрый день. Давайте с самого початку, калі вы запустили гэты свой флешмоб, опубликовали відэазварот, мы с вами говорили, и вы сказали, что зараз галоўная мэта собрать от людей такія вот пытанні да Лукашэнкі, якія вот людзей хвалююць, але на якія вот за ўсе гады свайго кіравання, там, ці за апошнія гады, Лукашенко так і не даў адказу. Колькі пытанняў сабралі? Ну, першым говорить про некую арифметику, я все ж таки дозволю бы себе сказать наступное. Я зараз не позиционую себе вот як политик. Потому что глядеть на Анатолия Лябедька год назад и сегодня это все ж таки крыху розныя люди. Я хотел бы, вот сам себе я так позиционовал бы, як человек-будильник. Вот человек, який хотел бы будить белорусов, громадян Беларуси на некие дзеянні позитивного зместу. Вот такое мое позиционование. И моя вот эта кампания, где отказ, яна якраз звязана не с политиком Анатолием Лябедьким, а с человеком-будильником, який хоче разбудить некую колькость наших громадянов. Это вельми важно, на мой погляд. Ведаеце, вот я часам пишу, вот зараз нават в анонсе написал, былы кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі. А зараз вот что писать? Былый политик? Не, писать человек-будильник, вот и все так. Коли наступный раз, ну, коли пересекутся наши линии, то так можете, Змитер, и представлять меня. Потому что все ж таки зараз я не займаю абсолютно аніякіх палітычных пасадаў. І у мяне значна большая прастора для дзейнасці, і гэта не палітычная такая кампанія, а яна ўсё ж такі па свайму зместу грамадзянская. Калі гаварыць пра лічбы, то, конечно, я не чакаў вот такого хайпа інфармацыйнага, які реально там больш за мільён вот, дотыкаў да людзей, больш за мільён грамадзянаў пра гэта ці паглядзелі, ці пачыталі, ну, яны былі ў курсе, што вось такая кампанія запущена. Гэта велічэзныя для Беларусі лічбы, але тут няма галавакружання ад поспехаў, таму што не гэта было як бы задачай. Мы атрымалі больш за 5000 пытанняў і рэфлексій, калі людзі дыскутавалі. Мы гэта прааналізавалі, гэта быў вялікі аб'ём працы, але ён быў зроблены, і вось гэтага масіва атрымалася 25 пытанняў, як мы і абяцалі, по пытанню на кожны год правлення Александра Лукашэнкі. Яны былі аформленыя, яны крыху былі пераробленыя, так, і яны былі аб'яднаныя, бо яны гучалі многія вельмі падобна. Там людзі цікавіліся, напрыклад, ці хацелі задаць пытанне пра зніклых палітыкаў, журналістаў, і это былі десяткі пытанняў. Мы іх аб'яднолі ў некую сваю рэдакцыю, але сутнасць, контент захаваўся. І па эканоміцы шмат чаго было падобнага. І другое, што мы зрабілі, гэта ўжо другі крок, таму што некаторыя разглядалі гэта як нейкі аднамаментны хайп, такі вот некую акцыю аднадзёнку. Гэта не так. Вот другі этап, ён больш складаны і цяжкі, я гэта разумеў, і ён, я не ведаю, атрымаецца
на выніку ці не, у нас яшчэ час да ліпеня, вот якраз як будзе чарговая гадавіна 25 гадоў Александра Лукашенко, мы ўжо будзем падводзіць вынікі этого другога этапу. Пакуль што мы запусцілі петыцыю. Па-другое, мы прапанавалі людзям непасрэдна вот гэтыя 25 пытанняў накіроўваць у Чырвоны дом, у адміністрацыю Александра Лукашенко, дабавіўшы сваё пытанне. Магчыма, у чалавека ёсць сваё асабістае пытанне. Хай оно будзе 26-м ці 27-м. Гэта непасрэдна накіроўваеш, ну і атрымаеш абавязкова адказ, так патрабуе дзейнае сённяшняе заканадаўства. І трэцяе, мы папрасілі і далей фармуляваць пытанні і асабліва зрабілі такі акцэнт на тое, што для нас было важна, каб это былі відэазвароты. Можна сказаць, што вы сябе такім чынам паспрабавалі ў якасці такого відэаблогера? Так, гэта вот другое, калі я говорю чалавек-будзільнік, это мне нормально, і таксама я б сказаў бы, што палітычны блогер, так, я думаю, што ёсць шмат блогераў, але ёсць, ну, это не мною запущена, это хутчэй, я б сказаў бы, вот Петрухін, Кабанов, это такія палітычныя блогеры. Ну, я таксама да іх гатовы далучыцца і займацца вот гэтым палітычным блогерствам. Калі вот блогера, палітычнага блогера Анатолія Лябедзьку параўноўвалі потым з іншымі там блогерамі, там, я не ведаю, там якім-небудзь Уладам Бумагай, там, ці яшчэ кім-небудзь, і казалі, ну вот што той Лябедзька, ну там 300 000 хай сабе праглядаў яго відэа, а ў Бумагі там вот мільёны. Вот не было такого, што вот можа, там тэма не тая, ці падача не тая, ці што-то раблю не тое, ці вот лічба неважная была ў дадзеным выпадку. Я толькі радуюся за тых, хто мае яшчэ лепшыя поспехі там у блогерстве. Ну, это нормально. Я б толькі адрозніваў, што ёсць усё ж таки палітычнае блогерства і проста блогерства пра коцікаў, там, пра нейкія вельмі вузкія тэмы. А вот маё это блогерства, ці тое, што я называю чалавек-будзільнік, оно ўсё-таки звязана з тым. Да, так, дарэчы, была такая дыскусія там, і гучала, што Лябедзька не ведае, да каго ён звяртаецца, якая яго мэтавая група. Вот, Владимир Мацкевіч у прыватнасці пра гэта пісаў. Якраз я уяўляю сабе, якая мая мэтавая група. І таму я не сфармуляваў адказ Владимиру Мацкевічу да гэтага часу, таму што ён не мая мэтавая група. Ні ён, ні Губарэвіч, ні Казлоў, ні Давыдзька, ні Марзалюк, гэта не моя мэтавая група. Хто моя мэтавая група? Ну, я б сказаў, вот Алеся Гарбаценко гэта моя мэтавая група. Гэта тая жанчына з Бабруйска, якая задала пытанне Александру Лукашенко, зрабіла гэта публічна у выглядзе відэазварота, і сёння у яе, ну, ужо, я думаю, у мяне толькі там каля 30 000 праглядаў у Аднакласніках. Это азначае, што яе, відаць, ужо сотні тысяч праглядаў. І гэта супер. Таму што гэта чалавек да сённяшняга дня, яго там ніхто не ведаў. Вот дзякуючы гэтаму пытанню востраму, актуальнаму і зададзенаму менавіта ў фармаце кампаніі «Дзе адказ», яно прагучала вельмі моцна. І калі іх будзе такіх людзей там да ліпеня дзесяткі, сотні, гэта будзе супер. Яны будуць людзей таксама, пра што я гавару. Гэта вельмі важна. Многія нашы праблемы ляжаць у псіхалагічнай сферы. Людзі не вераць, што нешта можна змяніць, людзі не вераць у сябе, людзі наогул нікому і нічому не вераць. І я б хацеў бы праз вот эту кампанію «Дзе адказ» паказаць, што нас, людзей, якія за перамены, вельмі шмат і багата. І гэта не проста, гэта складана. Адна справа зайсці і паслухаць кагосьці там, ну, на Еўрарадыё, там, пра нашы відэаролікі, і іншая справа подписаться публічна, адкрыта сваім прозвішчам пад петыцыяй, дзе стаяць вельмі вострыя вопросы асабіста да Александра Лукашенко. Не проста адправіць, у каперт палажыць і накіраваць гэта ў адміністрацыю. Не проста запісаць самого сябе з нейкім вострым пытаннем асабіста да Александра Лукашенко. Я гэта разумею. І мы спрабуем праз вот эту кампанію «Дзе адказ» пазбаўляць людзей страху, паказваць, як нас багата шмат, і калі мы гэта зробім, то гэта ўжо будзе крышку іншая якасць сённяшняй сітуацыі ў Беларусі. Ну, вось, з аднаго боку мы бачым дзесяткі, сотні тысяч праглядаў, 5 000, як мінімум, там, пытанняў, якія даслалі. З другога боку мы бачым крытыку як паплечнікаў, экспертаў, там, кшталту Мацкевіча, там, палітыкаў іншых, але і рэакцыю, таксама відэарэакцыю, скажем, на тое, што вамі было зроблена. Я зараз гавару пра
такі відэазварот да Анатолія Лябедькі, які запісаў драматург Андрэй Курэйчык. Вот у нас зараз ёсць магчымасць паглядзець гэты відэазварот. Учора ён быў апублікаваны, і зараз паслухаем, і хацелася б вот ваш такі адказ Чэмберлену пачуць. Калі ласка. Всем привет, это Андрей Курейчик, и это пост о белорусской оппозиции. Слушайте, друзья, вот мне одному кажется, что наша оппозиция просто спеклась. Ну, мало того, что она не проводит никакие акции, потому что, видите ли, за это надо платить милиции, так я тут начинаю натыкаться на какие-то видеообращения, которые, ну, на мой взгляд, просто тупо пародируют Зеленского. Слушайте, серьезные люди, вроде политики с большим стажем. Ладно, Зеленский, он пародист по профессии, но вы-то... И, в общем, вот это вот: «Эй, Лукашенко, ну-ка выходи! Если ты за 24 часа не ответишь на наши вопросы, то я... Что ты? Уходи!» Ну, вот он ушел, да? И ответил, наверное. Друзья, ну, надо быть взрослее как-то. Вы уж простите меня, я вас очень люблю, уважаю. Я помню о всех ваших подвигах, страданиях во время там, противостояния там, 2010 года, да, я помню о репрессиях, я во всем помню, о сидельцах. Но, слушайте, если вы решили подменить решение реальных проблем вот этой развлекательной бурдой, то, мне кажется, это путь никуда. А реальные проблемы есть. Те же поборы во время митингов. Вот их надо решать. Надо организовывать реальную кампанию протеста, международную кампанию протеста, подключать, не знаю, там, международные организации, Совет Европы, всех. И решать. Как-то решать. Нужно делать, не знаю, гигантскую кампанию в социальных сетях, объединяться для этого, да, в один фронт, потому что это общая проблема для всех оппозиционеров, для правых и для левых, и для профсоюзов, для всех. Но решать. Есть еще куча проблем, которые надо решать в нашей политической системе и в нашем гражданском обществе. Ну, если вам это не интересно, интересно записывать идиотские видеообращения, ну, мне кажется, мы должны сделать соответствующий вывод. На данный момент у нас нету нормальных политических лидеров, которые занимаются реальной политикой. А развлекать нас не надо. У нас есть один великий развлекатель, он каждый день выступает по всем каналам. Нам вот так достаточно. Всем пока, подписывайтесь на мой канал. Это был Андрей Курейчик. Вось такая реакция Андрея Курэйчыка на ваше відэа, на ваш зварот. І давайте там эпітэты і характарыстыкі пакінем на сумленні Андрея. А вот параўнанне з тым, што вот вы так вот пазабаўляць вырашылі людзей і так парадзіравалі парадзіста. Ну, калі б я адказваў на тое, што было агучана Андрэем год назад, гэта была б адна рэакцыя. Я б, відаць, нешта апраўдваўся, там, як палітык. А зараз я як чалавек-будзільнік, так? Я да гэтага адношуся якраз з гумарам і вельмі спакойна. То есть вы абудзілі і Курэйчыка заадно? Я абудзіў і Курэйчыка, у тым ліку. Таму што тое, што ён гаворыць у другой сваёй часткай, давайце аб'ядноўвацца і гэтак далей. А як аб'ядноўвацца, калі людзі баяцца? Самае галоўнае, я, дарэчы, Зеленскага практычна не глядзеў ні аднаго роліка. Так? Это першае, это абсалютна шчыра кажу. Па-другое, калі гэта удала, напрыклад, чаму не паўтарыць? Чаму палітыкі лічаць, што прыватызацыю, якую зрабіла Маргарет Тэтчер, можна браць і сёння ў Беларусі рэалізоўваць? Ну, калі яна прынесла вынік, калі яна прынесла эфектыўнасць, калі яна прынесла нешта абсалютна новае. Я вот не цураюся сказаць, што ровар, на якім я зараз езджу ўвесь час, што ён ужо прыдуманы. Мне не трэба прыдумаць нешта новае, каб прыехаць на Еўрарады. Я сеў на гэтай ровары паехаў. Ён добра круціць. Я выбачаюся, мы перервемся на невеликую паузу. Короткі выпуск навінаў на Еўрарады. Я нагадаю, што у нас у гасцях Анатолий Лебедька, і мы дапытваем у яго, дзе вынік ад яго, дзе адказ.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Чалавек, які паведаміў пра мініраванне мазырскага суда, пакінуў нумар тэлефона апазіцыянера Андрэя Павука. Пра гэта міліцыянты паведамілі самому Павуку. 15 траўня невядомы паведаміў, што будынак суда ў Мазыры замініраваны. З будынка былі эвакуяваныя ўсе, сам суд ачэплены. Дарэчы, у ім мусіў прайсці працэс над блогерам Віталём Маньком, якога вінавацяць у стварэнні фінансавай піраміды. Жонка Манькось заяўляе, што мужа пераследуюць па палітычных матывах. Міліцыянт паведаміў, што Павука дапытваюць як сведку ў справе. Дарэчы, яго ўжо затрымлівалі 20 сакавіка па падазрэнні ў фальшывым паведамленні абвінаванні. Тады ад ягонага імя невядомыя паведамілі пра мініраванне Акцябрскага райвыканкама. Дома ў Павука прайшоў ператрус самога Андрэя, затрымлівалі і вазілі ў Раус. 19гадовага беларускага біятланіста дыскваліфікавалі за ўжыванне мельдонія. Нацыянальнае допінгавае агенцтва абвясціла пра гэта. Ягор Малафеўскі звінавачаны ва ўжыванні мельдонія і дыскваліфікаваны на 2 гады. Нагадаю, што мельдоній уключаны ў спіс забароненых рэчываў у 2016-м. У прыватнасці на ўжыванне мельдонію часта трапляюцца расійскія спартоўцы. Фігурант справы аб забруджванні нафты ў дружбе напісаў яўку з павіннай. Гэта намеснік дырэктара таварыства «Магістраль» Сергей Баландзін. Разам з 3 падзельнікамі яны кралі нафту. А каб схаваць крадзеж, пастаўлялі неякасную, дадаючы ў яе хлорарганічнае злучэнне, што і прывяло да забруджвання 8 рэзервуараў парку Лапаціна і да забруджвання беларускай нафтаперапрацоўчай сістэмы, на чым наша дзяржава страціла амаль $500 мільярда. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Вяртаемся ў студыю і разам з не палітыкам, а будильнікам Анатолем Лябедзькам працягваем высвятляць, дзе вынік ад яго флешмобу, дзе адказ. Спадар Анатолій, я вярнуся да відэазвароту, на відэазварот ваш, які запісаў Андрэй Курэйчык, і яго словы пра тое, што, маўляў, што гэта за глупствы, навошта гэтым займацца, лепей б займаліся рэальнымі справамі. Вот як вы лічыце, ёсць ўсё ж такі нейкія падставы для того, каб Курэйчык так вот мог успрымаць вашу ініцыятыву? Не, ну, кожны чалавек мае права на сваё меркаванне, это абсолютно нормально. Мы ж за гэта і змагаемся, каб былі розныя пункты гледжання і так далей. Я думаю, што ўсё-такі гэта такі павярхоўны погляд Курэйчыка, ён можа і больш глыбока зазірнуць у гэтае пытанне. Значит, ну, трэба выпіць кубак кавы з ім і паразмаўляць. І я за гэта, таму што ўсё ж такі вот творчыя людзі, гэта я вызначыў бы як сваю мэтавую групу, так? Калі з палітыкамі, ну, хай яны займаюцца тым, чым яны мусяць займацца, а вот гэта група мне таксама цікавая, як, дарэчы, там і блогеры. Журналісты, і я б сказаў так, яны праяўляюць цікавасць і будуць праяўляць цікавасць да кампаніі «Дзе адказ», калі яна будзе, ну, моцны такі грукат ісці ў сацыяльных сетках. Вот я ўжо заўважыў, калі з'явіўся першы відэазварот, то не ўсе сродкі масавай інфармацыі зрэагавалі. Але калі гэта пачало калакатаць у сацыяльных сетках, так, то практычна ўсе недзяржаўныя мас-медыа на гэта адрэагавалі. І я цяпер разумею, якім чынам можна будзіць журналістаў, так, якія працуюць там на радыё, там, на Белсаце, і, там, у газетах і гэтак далей. Таму вып'ем кавы з Курэйчыкам, я думаю, што ён зразумее, таму што то, што ён гаварыў пра мэты і задачы, якія патрэбна было прабіць, я якраз думаю, што яны і робяцца праз гэтую кампанію. Я за свае гады ў палітыцы паспрабаваў шмат што. І было і паспяховае, і непаспяховае, а гэта для мяне абсалютна новае, і
пачатак гэтай працы, ён даў мне, наадварот, ну, такі уздым, некую такую пазітыўную эмоцыю, такі аптымізм. Другі этап ідзе так сяк, я тут крытычна пакуль гляджу, але яшчэ ёсць час, і я не прывык адступаць на паўдарозе там. Ага, нешта не пайшло, ну, значыць, давайте мы остановим. У нас ёсць планы, вот зараз прайшлі травень, мы выбираем 5 відэазваротаў, самых моцных, і зноў афармляем і выставляем. Зноў жа, каб людзі пабачылі гэта, што гэта важна, што гэта патрэбна, што за гэтым ідуць велічэзныя прагляды, што можна не баяцца і звяртацца да Александра Лукашэнкі. Мы рыхтуем, што у нас будзе такая выездная свая студыя кампаніі «Дзе адказ». Мы приедзем у любы рэгіён, у Жабінку, там ці ў Буда Кашалёва, агучым пра сацыяльныя сеткі, што вы можете прыйсці ў гэтую кропку і задаць наўпрост пытанне Александру Лукашэнку. Мы звяртаемся і да той мэтавай групы, якая можа не сядзіць у сацыяльных сетках, якая не можа это запісаць і выставіць у сацыяльныя сеткі. Мы приедзем да іх і скажам, у вас жа ёсць гэтыя праблемы? Так, натуральна, ёсць. Давайте мы іх агучым і данесем да мага большай колькасці людзей. А я думаю, што ўлада якраз адсочвае. Ну і калі говорить пра арыфметыку, вот аспрэчваючы ўжо, відаць, такая дыскусія з Андрэем, ну, калі там за мільён вот, дотыкаў да людзей, то гэта ёсць вынік. Калі там 5000 людзей задаюць пытанні, абмяркоўваюць гэта таксама ёсць вынік. Гэта толькі трэба направіць у пэўнае рэчышча і зразумець, для чаго гэта патрэбна. Пазбаўляць людзей страху, паказвае, што нас многа, ну і таксама гэта кампанія па дэвальвацыі беларускай улады. Хаця стратэгічныя мэты, яны 3. Гэта справаздачнасць улады, якой ніколі не было ў нас. Другое, гэта выбары сумленныя, якія вырашаюць шмат якія праблемы. І змяняемасць улады, чаго ў нас таксама няма 25 гадоў. Да рэчы, спадар Андрэй хацеў вельмі прыйсці сюды да нас у студыю, і я думаў, што атрымалася б вельмі такая цікавая дыскусія. На жаль, ён сёння раніцай з'ехаў па працы з Беларусі, і вот не атрымалася нам скантактавацца за мяжой. На жаль, у яго там праблемы з інтэрнэтам, але вот спадзяюся, ён скарыстаецца вашай прапановай папіць кавы гарбаты. Можна нават ўсё ж такі это арганізаваць праз пару тыдняў, як ён вернецца у нас у студыі, у прамым эфіры, чаму б і не. Але я скарыстаюся яго вот такімі думкай, якую ён закінуў, і тым, што вы сказалі, што вы ўжо будильник, не палітык. Вот скажите мне, там вот Андрей сказал про тое, что трэба аб'ядноўвацца. Вот мы гэта чуем давно. Так. Зараз вот не як палітык, як будильник. Скажите мне, все ж таки, чаму у беларускай апозіцыі не атрымліваецца аб'ядноўвацца? Вот почему правду матку зараз нам вот рызаніце? Ну, калі правду матку, то трэба пачаць з таго, што ўсё ж такі ёсць некалькі пляцовак аб'яднаўчых. І пра гэта трэба таксама гаварыць, каб не ўтваралася ўражанне, што там апазіцыя — это абсалютна ўсе нейкія лузеры, якія не могуць размаўляць адзін з адным. Ну, ёсць такая пляцоўка права выбару, дзе працуюць розныя палітычныя арганізацыі, правыя і левыя, па арганізацыі наглядання. Так? Так, як факт відавочны. Ёсць такая пляцоўка паглыблены дыялог, дзе 11 арганізацый выбіраюць нейкія пэўныя тэмы і спрабуюць выпрацаваць агульную супольную пазіцыю. Таму тут я тут скажу, як чалавек-будзільнік, але як адвакат, гэта так. Калі мы гаворым пра там выбор адзінага кандыдата, ну таксама ёсць розныя кампаніі. Мы маем у нашай гісторыі, калі быў адзіны кандыдат Ганчарык. Так? Яго падтрымалі і правыя, правацэнтрысцкія арганізацыі, хаця і сам ён прадстаўляў прафсаюзы левыя. Было. Была сітуацыя, калі праз кангрэса абралі Міленкевіча. І таксама ён больш да правых, але яго падтрымоўвалі там і левыя, і нават кіраўнік штаба яго быў Калякін. Давайте не забывацца пра тое, што ёсць пазітыўнае і станоўчае. А што перашкаджае вот аб'яднанню? Ну, канешне, дзесьці перашкаджаюць амбіцыі, дзесьці розныя стратэгіі. Таму што ёсць тыя, хто стаяць на каштоўнасных пазіцыях, а ёсць тыя, калі гавораць, што можна і здзелку з д'яволам заключыць. І гэта цяжка, каб яно упакаваць і каб это было за адным сталом і адна стратэгія. Канешне, працуе і ўлада. Яна там пернік пакажа адным, яны бягуць за гэтым пернікам. І такім чынам ствараецца канфлікт інтарэсаў. Ну, тут розныя могуць быць чыннікі, хаця, падкрэсліваю, тут не ўсё так
аднаколерна. Тут ёсць і чорнае, і белае. Вернемся до вашего звароту и думаю тое, что перш за ўсё, ну как бы так усміхнула, скажем так, людей. Гэта ваша такая заява: даю табе, Лукашенко, 24 гадзіны. Прыходзь у студыю там любого незалежнага СМІ і адказвай на наши пытанні. І вот, ну калі ўжо тут параўноўваюць вас з Зеленскім, вы што сапраўды разлічвалі, што ён, як Парашенко скажа, ну да прыкладу, стадыён, ну, Еўрарадыё, так Еўрарадыё, прыхожу, да. Не, вот я таксама чуў, што гэта вуха некаторых там палітолагаў ці журналістаў успрыняло як ультыматум. Гэта не быў ультыматум. Гэта была прапанова, на якую Александр Лукашенко не мог адказаць пазітыўна. Ну, таму што калі б ён пагадзіўся, то ён бы прайграў. Таму я рэаліст. Для мяне это можна разглядаць як нейкую такую палітычную правакацыю у пазітыўным сэнсе. Я хацеў сканцэнтраваць увагу на тое, што у нас 25 гадоў ніколі не было справаздачы Александра Лукашенко. Тое, што ён рабіў у фармаце там дыалогаў вялікіх, малых і так далей, гэта не ёсць справаздача, і гэта не ёсць такія дэбаты, на якіх можна ад Лукашенка атрымаць ясны, выразны адказ на пытанні. 25 гадоў ён хадзіў з мікрафонам, і гэта быў маналог, это не быў нават не дыалог. Вот на што быў акцэнт, а не на тое, што там, давай там вот гадзіннік цікае. Я знаў, што ён працікае і будзе цішыня. Таму што ўладзе якраз зараз яны зацікаўлены, каб наогул не было нейкае шавяленне вакол гэтай кампаніі. А яна важная. Я ўжо бачу нават трэці крок, што можна рабіць у фармаце кампаніі, дзе адказ падчас выбарчай кампаніі, якая неадназначна ўспрымаецца многімі грамадзянамі Беларусі, якія задаюць пытанне, а дзеля чаго удзельнічаць, калі ты загадзя ведаеш усе вынікі. Вось тут кампанія, дзе адказ можа якраз і спатрэбіцца, але гэта ўжо пытанне больш позняга часу. Але вот мне падаецца, ўсё ж таки Лукашенко як бы да яго не ставіцца, але ён добры прамоўца, добры палітык і добры, як бы там сказаць, ну, за словам у кішэню не лезе. Паклалі бы, ну, прыйшоў бы ён, сказаўшы сабе, да зараз я адкажу, тут размажу іх з іхнімі вострымі пытаннямі, нема праблемаў. Паклалі перад ім пытанне, сеў бы ён вот перад гэтым мікрафонам, перад гэтай камерай і адказаў тое, што хоча, і тое, што яму трэба, і тое, што яму выгодна на гэтыя пытанні. І наўрад ці ён бы прайграў, як вы кажаце. Но сустрэчнае пытанне, калі мы бачылі Александра Лукашенка у дэбатах, апошні раз калі? У 1994 годзе, калі ён там з Кебічам был... Вы кажаце пра дэбаты, а зараз мы кажам пра адказы на адабраныя пытанні. Вот, калі уважліва, вот, тая адна хвіліна, якраз запрашэнне было Александру Лукашенку прыйсці так у любой незалежны інфармацыйны ресурс і там у фармаце дэбатаў адказаць на пытанні. Не просто положили, и он взял микрофон, отказал и вышел за двери. Потому что можно ж отказывать у стиле Александра Лукашенко. Вы мне про Фому, а я вам про Егора. Але калі насупраць ёсць чалавек з мікрафонам, які ведае, як трэба паставіць пытанне датычна, ну, напрыклад, тых же самых зніклых, з фактурай і так далей. З гэтага мусіць вынікаць, што Александр Лукашенко, альбо ён кожнаму стане відавочна, што ён хлусіць, альбо што ён пазбягае адказу на пытанне, але ён мусіць альбо сказаць, я тут падымаю рукі, у мяне няма на гэта адказа, альбо сказаць, прабачце, гэта моя памылка. Вось у чым фармат дэбатаў, ён абсалютна іншы, чым проста прыйсці, зачытаць пытанні і адказаць. У гэтым якраз і была фішка. І я хацеў бы, каб людзі зразумелі, каб у іх не было такое уяўленне, калі яны слухаюць Салаўя Александра Лукашенко, які там комфортна сябе пачувае, і ствараецца ўражанне, што вот так ён лёгка і проста можа адказаць на ўсе пытанні. Не. Ён можа гэта толькі тады, калі яго манаполія на мікрафон. Але калі ёсць
той, хто задае, удакладняе гэтыя пытанні, гэта абсалютна іншая сітуацыя. І за гэта трэба змагацца, это якраз і ёсць праваздачнасць. Тым не менш, вы сказалі пра там 5000 пытанняў, пра сотні тысяч праглядаў, але такого по вялікаму рахунку выніка вы дасягнулі ці не? Ну, сам вынік, тое, што людзі праявілі вялікую цікавасць, гэта ёсць вынік. Это безумоўна. Але я сёння гавару ўжо пра другі этап. І ён ідзе больш складана, і будзе ісці больш складана. Таму што задача не ў тым было, колькі будзе праглядаў, а колькі людзей на другім этапе будуць здольныя зрабіць пэўныя дзеянні. Тут пакуль усё так не так аптымістычна выглядае. Бо там тую ж самую петыцыю падпісала, не ведаю, там 600 ці 700 чалавек. Это абсалютна, это ні пра што. Гэта нейкія людзі больш... Это гаворыць, што пляцоўка вот это страху, яна не паменшылася. І і я, і тая каманда, якая тут стаіць за гэтай кампаніі, дзе адказ, мы яшчэ не дабіліся да таго, каб людзі вот пачалі свядома падпісваць гэтую петыцыю, ставячы сваё прозвішча альбо накіроўваць у адміністрацыю Лукашенка. Дзеянне, вот тут самае галоўнае, гэта будзе галоўны крытэр. Падкрэсліваю, што ў ліпені мы падсумуем, подвядзем вынікі. Калі пойдуць відэазвароты, вот такія, як у Бабруйску, якія Кабанаў ці Пятрухін задавалі пытанне, і такіх відэазваротаў будуць сотні, а лепш за ўсё тысячы, для мяне гэта вынік. Таму што я вот звяртаюся да гэтага прыклада з Бабруйскай, на мой погляд, вельмі удалы, калі адна простая жанчына зачапіла, закранула гэтым пытаннем там сотні тысяч людзей. І гэта добра. Якраз на гэта і разлік быў, каб як мага больш людзей былі уцягнуты ў гэта. Бо у нас палітычна актыўных грамадзян, яна фіксаваная лічба. Нейкі старшыня КДБ нават называў канкрэтную лічбу, каго яны лічаць там актывістамі. Яна не павялічваецца. 400, по-моему, чалавек. Не, 1000 там з нечым было названа. Але яны не павялічыцца ў бліжэйшы час. Для гэта няма падстаў, няма свабодных сумленных выбараў, няма матывацыі для ўдзела ў палітыцы. А вось праз такія кампаніі мы рэальна можам павялічыць колькасць людзей, якія вызваліліся ад страху, якія гатовы рабіць нейкія невялічкія, але дзеянні, якія патрабуюць ад іх альбо смеласці, альбо крышку часу, увагі сваёй. Вось на гэта скіравана гэтая кампанія. Я вярнуся ізноўку да відэазварота, адказа на ваш відэазварот ад Андрэя Курэйчыка, дзе ён кажа, што про тое, што рэальнымі справамі трэба займацца. Вот, да прыкладу, про тое, што грошы бяруць за тое, каб правесці дазволенае масавае мерапрыемства, аплата міліцыі. Вот змагацца супраць гэтага. Маўляў, гэта было б лепш такая кампанія, чым вот эта кампанія, дзе адказ. Вот ці згодныя вы ці не? Ну, я думаю, што Андрей мусіць пагадзіцца, што гэта ў першую чаргу праца там для каго? Там для Козлова, для Губарэвіча, для Рымашэўска, для Северынца і іншых лідараў палітычных арганізацый. Гэта закранае непасрэдна іх інтарэс. І гэта іх пляцоўка. У мне крыху іншая задача, іншая мэтавая група. І гэта, я не памятаю зараз, ці ёсць сярод 25 пытанняў, якія скіраваны Александру Лукашэнку. Мы можам рабіць акцэнт на гэтым, што гэта вельмі важна. Але, напрыклад, калі па гэтыя 25 пытанняў пачнуць тыражыравацца там тысячы новых людзей, і гэта пытанне там будзе, і гэта азначае, што многія будуць думаць, што гэта ёсць праблема, якая закранае іх. Вот гэта адказ на тое, пра што гаворыць Андрэй. Толькі я хацеў бы, каб гэта пытанне будзілася не толькі актывістамі, не толькі лідарамі там палітычных арганізацый, а і простымі людзьмі, каб яны зразумелі, што там паломнікі не могуць там прайсці арганізавана, бо за гэта трэба таксама заплаціць. Гэта не датычыць толькі некую невялікую групу палітычна актыўных людзей у Беларусі. Мы гэта робім. Праз вот фіксацыю важных, актуальных, вострых пытанняў, і каб пра гэтыя пытанні ведала як мага больш людзей, каб яны больш гаварылі, каб яны рабілі рэпост гэтым пытанням, каб яны адпраўлялі гэтыя пытанні ў адміністрацыю Лукашэнку, гэта якраз тое, пра што гаворыць Андрэй Курэйчык. Ну і на завяршэнне, такім чынам, усе прэтэнзіі наконт падабенства з Зяленскім вы как бы не звяртаеце на іх увагі, і лічыце кампанію ўсё ж такі паспяховай на дадзеным этапе? Я сказаў, што кампанія стартавала, ёсць старт, а ўсё астатняе залежыць ад нас, як кажуць, куранят па восені лічаць.
Дзякуй вялікі, вось па осені і падлічым куранят ад будзільніка Анатолія Лябедзькі, якіх ён нагадуе. Зміцер Лукашук працаваў з вамі ў студыі. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. Еврорадио. Мы